Бабуля з дзяцінства спявала ў царкоўным хоры, і песні святыя ліліся з яе душы. А Божае слово, яно зварухнуць можа горы, казала заўсёды, калі мы на службу ішлі. У той малітоўнай цішы моўчкі плакалі свечкі, і ззялі іконы, таемныя вочы святых. Бывала, ахопіць анёл за дзіцячыя плечкі, а я азірнуся, і пальчык на вуснах ляжыць. Ц, ц, ц. Цішэй, гаманлівая птушка, ужо пачынаецца служба. Хоць мяккі ды ўпэўнены голас у гору ляціць. Маё ж паслушанне — сядзець на прыступацы, слухаць. Міжволі анёльскія спевы на памяць вучыць. Малюнкам яскравым прыемны ўспамін мне дастаўся. Старэнькая шафа раскрыла зноў дзверы ў цуд рай, дзе з лёгкім узмахам рукі перазвон раздаваўся. Святлом залатым увесь азараўся маленькай душы маёй храм.